Канон Богу. У ягоную прысутнасць вераць і старыя, і малыя. Без Божага благословення і крыжа не выбіраюцца ў далёкую дарогу, не пачынаюць ніякай справы, не сядаюць да стала. Гэтая еднасць Бога, людзей, хат, вуліц адчуваецца штодня, перадаючыся ад аднаго да другога. Уратуй, Господі, Бог у помач. Дай, Божа, каб Господь захаваў. Дапамажы, Божа. У святочныя дні людзі дабрэюць. І не толькі таму, што баяцца рабіць у святы, бо гэта ганьба, грэх. У такія дні прысутнасць Бога поўная. Усе як бы трымаюць адказ перад ім за паводзіны ў хаце і на людзях, за дробныя грахі. Мякчэюць сэрцам і сваю крыўду, а часам і злосць за своечасовыя няўдачы не паказваюць. Ты да царквы, Оля? То пачакай, пойдзем разам. Звыклыя да цяжкасцей на сваіх плячах, звыклыя не прасіць і не плакацца, самастойна змагацца з нялёгкай доляй, людзі ў такія дні хочуць адчуць плячо суседа, сябра, аднакласніка. Хочуць быць бліжэй да Бога. Застаючыся адны ў хатах увесну, калі маладзейшыя едуць гандляваць насеннем кветак у свет, старыя бабулі і дзяды ўмеюць раіцца толькі з Богам і вядуць размовы, замкнуўшы дзверы на 3 зашчыпкі і 2 замкі. У адзін час усе градчукі ўзнімаюць вочы на неба, калі праплывае чорная навальнічная хмара. О, сіла небесная ідзе! Спасі, Господі, уратуй нас! Ад дзіцячага яшчэ наіўнага жаху перад Усявышнім, слухайся, то Божанька пакарае, з гадамі усе пераходзяць да пакоры, нават набожнасці. Калі памірае чалавек, кажуць, Бог прыбраў. Так трэба Богу. Дзякуй Богу, пажыў сваё. Мужчыны не любяць ставіць свечкі ў царкве хоць за здароўе, хоць за памін душы. Калі маці палохае Богам дзіця, яно яшчэ не зусім верыць. Калі ж я падтрымаю і бацька, то ўжо запомніць на ўсё жыццё 4, 5, 7 грахоў. Да жыцця, аднак, не адносяцца як да Божага дару, не ўмеюць сябе шкадаваць. Толькі ў старасці больш згадваюць пра пекла, а так яго і не ўспамінаюць, дазваляючы сабе дробныя грашкі. Але раніцою, калі адзін, каб не ўслых, каюцца, б'юць кулаком у грудзі. Богам клянуся, больш не буду, усе капцы. У свае апошнія дні і гадзіны на зямлі просіць, Божа, не пакінь дзяцей і ўнукаў адных без сваёй ласкі і апекі. Не пакінь. Тых, хто не верыць у Бога, а замяняе веру ва ўсемагутнага вераю сілы прыроды, шкадуюць. Не прынята спрачацца пра існасць Бога. Самы прыемны і ўзнёслы камплімент – вочкі, як на іконе, тварык, як у анёла. Анёл успрымаецца як пяшчота, чысціня, бязгрэшнасць, як памочнік Бога. Нацельны крыжык і іконка – самыя дарагія святыні, якія ахоўваюць і цела, і душу. Тут не знойдзеш хаты, в якой не было б на покуці іконы. Все дзеці прыгожыя, але яны найпрыгажэйшыя з кветкамі ў руках на царкоўным цвінтары. Невымоўная лучнасць, боская, напаўняе духоўнай энергіяй і веліччу. У хрысціянскія святы ля царквы больш абазнаныя мужчыны на свой лад пераказваюць старонкі Евангелля і знаёмяць з таямніцай турынскай плашчаніцы. Да гаворкі далучаецца і мясцовы філосаф «То паслухайце прытчу. Бог мне сумна, і Бог даў чалавеку тэлебачанне. Бог мне сумна, і Бог даў чалавеку камп'ютар. Бог мне сумна, і Бог даў чалавеку сотавы тэлефон». Чалавек пераадрасаваў просьбу. «Мне ўсё роўна сумна, д'ябал». І д'ябал прымусіў чалавека за ўсё, што даў Бог, плаціць грошы. Больш просьбаў не было. На іх цяпер чалавеку не хапае часу. Ведаеце, хто геній з геніяў? Хто?
той, хто придумав людям Бога і чорта. Бог Давыдгарадчукам не надае сілы, але яны цвёрда вераць, што з ім жыць лягчэй і надзейней. Асабліва бачыць боскую руку ў кветені садоў, якімі так багаты гарадок. Дзіўна, але прыказак, прымавак, якія тычыліся б чорта, не пачуеш. Не любяць тут жартаваць з нячыстым і ягоным атачэннем. Прытрымліваюцца правіла: лепш быць далёкім, але ўсё ж сваяком Бога, чым найбліжэйшым суседам чорта. Прычым з гэтым няпісаным правілам згодны і збагатлівыя, і неміласэрныя. Усюды існае тэлебачанне, нават і яно не пахіснула тысячагадовай хрысціянскай свядомасці, не разбурыла рытуалаў жыцця, не зацьміла галовы, штодня нараджаючы новых куміраў. Не ўсе адпавядаюць боскаму пачатку, але ўсе ведаюць аб ім, шануюць лад жыцця і перадаюць ад пакалення пакаленню. Хітра прыжмурыўшы натружанае вока, Гарадчук пра замагільнае жыццё скажа: «Нешта там усё ж є. Мо недзе далёка. Не можа быць, каб Бог ты не прыдумаў, што». Не вераць навукоўцам, якія кажуць, што праз 5 мільярдаў гадоў зямлю спаліць сонца. Та ж усё ж устроіў Гасподзь, ды знішчыць не. Самае жахлівае і непрыемнае пракляцце, каб цябе Бог пакараў. І самае прыемнае пажаданне, каб цябе Бог любіў. Бог успрымаецца не як байка, а як добры чалавек, які пастаянна сочыць за кожным. Сляза цячэ з радасці, калі немаўлятка апускаюць у чан са святой вадою, як хрысцяць. Гэта адзіны выпадак, калі плач дзіцяці успрымаецца спакойна і лагодна. Таямніца народзін і смерці. Ніхто нічога не ведае, не помніць. Адзін знойдзецца, які скажа, што помніць і папа, і крыж, і свечкі, каля яго ў 3 месяцы хрысцілі. Яму не вераць, але паважаюць за словы: «Бог мяне сюды прывёў, тут жыць і буду, нікуды не з'еду». Знаходзячыся 4-ю частку свайго жыцця ў дарозе, ў чужых краях, Гарадчукі вельмі жаданыя свайму мястэчку. Здараецца і часта, што едуць за 1000 кіламетраў, каб адсвяткаваць з усімі Вялікдзень, а рэлігія — грандыёзны, надзейны метад заспакаення трагічных сумненняў чалавека аб бессэнсоўнасці жыцця. Не гнявіце Бога, не звяртайцеся да яго, калі вам кепска, вучыць маладых. Гарадчукі клічуць Усявышняга па загадзе сэрца і закліку душы. Тут ужо дадаць няма чаго. У маладых, вядома, недавер, сумненне, легкадумнасць і в адносінах да Бога. Старым крыўдна, што вера ўжо не такая моцная, і прачулыя казанні святара слухаюць без належнай пашаны. Няма такога чалавека на зямлі, якому Бог яшчэ не дапамог. З тым у душы і жывуць. Канон Гарыні. Рака не чалавек, яна злой не бывае. Шуміць, бяжыць вада Гарыні, і куды яна нясе нашыя гады? Так, відаць, думае рыбак, што сядзіць у носе лодкі з вудаю в руках і кідае суровы погляд на гурбу падлеткаў, якія, як журабяты, выкідваючы ўперад ногі, з галёканнем скачуць у ваду. А можа, гэта нам хочацца, каб ён думаў пра хуткаплыннасць жыцця, а ён разважае пра звычайнае, простае і больш нервуецца, што неслухмяныя хлопцы распужаюць всю рыбу? А вас не цікавіла, аб чым думае рыбак, седзячы на беразе ракі?
Не хочется верить, что только про рыбу. Вода, як і огонь, сваёй зменлівасцю падштурхоўвае да разваг. Дрэва статычнае. Атрымаў асалоду ад яго прыгажосці, ідзеш далей, а ад вады ж вачэй не адарваць. Ракой не грэбуюць і не абагаўляюць, як дзе-небудзь, проста ставяцца да яе паважна, як да старэйшай сястры. Яе някідкую прыгажосць ацэньваюць у сталым узросці, добра павандраваўшы па свеце і пабачыўшы шмат. Спачуваюць гаспадару дома, які стаіць над ракою. От неспакой. Жыві і заўсёды думай, каб вада не знесла. Знай, мерай бераг, ці з'ела яго вада. У векавой барацьбе вады і сушы найчасцей перамагае вада. Але аб гэтым не думаеш. Здаецца, ўсё нязменнае. Нізенькі беражок, якому ярка-зялёная трава дапамагае утрымліваць палынь ракі, які дзесятак гадоў, а бяссільны пясок у адну ноч змывае. Глядзіш, о дзіва, пасярод ракі вырасла сакавіта-жоўтая пясчаная каса. Рыбак сям'ю не пракорміць. От забаўкі дзеля, аднак гарадчукі здзекаў з рыбакоў не дазваляюць сабе. Няма такой сям'і, якой не любілі б і не ўмелі б варыць юшку. Яна, рака, першай і выхоўвае, загартоўвае характар чалавека, не толькі дорачы штодня сотню-другую верхаводак, але і ўмацоўваючы слабае ад недаядання мяса мышцы, летам у купанні, а зімою на каньках. Не кожны з падлеткаў ды з дарослых дасць нырца з парэнча высокага моста ў ваду. Рака мае свой нораў, паказухі і дурноты не даруе. Тапельцаў, здараецца, знаходзяць за 3-5 кіламетраў ад месца трагедыі. Не хадзі, дзіцятка, адзін на бераг, каб не ўпасці. І ўсё ж яна добрая. На Макавеі ў дзень свята кветак жанчыны кідаюць з моста 1-2 кветкі з букеціка, які толькі што асвяцілі ў царкве. Плывуць гладыёлусы, бархоткі, бессмертнікі, астры, ціха прымае дары рака. Далёка плывуць кветкі, не тонуць, нібыта млечны шлях на шырокай сіняватай зеленаватай роўнядзі. Вербы, лозы, таполі, гледзячыся ў ваду, робяць яе зялёнай. Жанчыны з незвычайнымі прасветленымі тварамі доўга з налётам суму глядзяць, як знікаюць удалечыні кветкі. Сплываюць мары і надзеі, неспраўджанае шчасце. Ніхто з людзей не помніць, не засталося сведак, а рака памятае, як з яе лёду на хрышчэнні выпілоўвалі вялікія крыжы, у якія ўстаўлялі свечкі. Таямнічы месяц у небе не так прыцягваў да сябе позіркі, як гэтыя крыжы, што свяціліся на лёдзе. Відавочна адчувалася тады боская сувязь зямлі і неба. Памёр 90-гадовы майстар, які адзін умеў рабіць давыдгарадоцкія дубы лодкі. Ніхто яго смерці не заўважыў, як звычайна не заўважаюць яе вельмі старых людзей. Рака заўважыла. Яна без лодкі, як гарод без кветак. Такое адчуванне, што маторныя лодкі яе раздражняюць, а вясло яна сама лашчыць. Бяжыць вада, цячэ рака. Куды яна нясе мары? Так соладка ляжаць на цёплым пяску і спадзявацца, што наперадзе толькі добрае. І гэта сапраўды так, бо ўсё даецца чалавеку на радасць, а каб ён усвядоміў гэту радасць, часам пасылаецца і гора. Проста на рацэ гэтая благадаць жыцця больш адчуваецца. Чарпануў прыгаршчамі рыбак вады, а мыў ёю твар, спякотна. Птушка ляціць, не чуваць, толькі ў гарадку і умеюць вудзіць рыбу жанкі. Олена паставіла на газ бульбу, пабегла да ракі, набудзіла рыбы, вярнулася, да яшчэ і бульба ў гаршку не зварылася. От спрытная.
Не вераць, аж апавядаюць адзін аднаму пра такі фінт гарадчукі. Вода цёплая. Рыбак акунае ўсю кепку ў ваду і надзявае яе мокрую на галаву, папярэдне выкруціўшы, каб не сякло на патыліцу. Смехата. Ваду з ракі для піцця і на чай не бяруць. Багата ілу. Колісь, калі ўсюды і ўсё было больш чыстым, бралі. У туманныя дні з моста моладзь з заміраннем сэрца кідае ў ваду камяні. Все чакаюць з таямнічай усмешкай, калі камень булькне. Хто не пачуе гуку свайго каменя, жаданні ў гэтым годзе не будуць здзяйсняцца. Усіх, чые хаты стаяць на набярэжнай, клічуць рыбакамі. Не крыўдуюць. Дзяцей адных гуляць у лодкі не пускаюць, крый Божа. Тыя любяць спусціць босыя ногі ў ваду і боўтаць. Сварацца на дзяцей за самавольства і б'юць трохі нават папругай. Увечары закаханыя блізка да вады не падыходзяць. Ідуць на царкоўную гару, адтуль відаць, як у вадзе адлюстроўваюцца зоркі. Так ціхая гаспадыня гарадка і жыве, як сімвал вечнага жыцця, як памочніца, як таямніца, як райская асалода, як доктар, які лечыць бясплатна, здымаючы нервовы стрэс, і як гонар. А у вас такой прыгожай ракі няма, як у нас. Ніхто на яе не крыўдуе, што яна перажыла 950 000 жыццяў гарадчукоў ад дня існавання, і невядома, колькі яшчэ гэтых тысяч перажыве. Садится за тополями сонца вялікае чырвонае сіта. І заўтра будзе светлы, цёплы дзень. Дай Божа яго ўсім сустрэць. А рыбак не ідзе да хаты. Хоць ты заманьвай яго, не заманьвай. Не дае спакою думка, які год не дае. Аб чым можа думаць прыгорблены ўжо трохі ссівелы, але яшчэ ў сіле рыбак, які ляніва месіць пальцамі левай рукі мякіш белага хлеба. Бяжыць рака, шуміць вада, нешта пяе па-свойму, не прасі яе, не пачакае, забярэ і знясе і твае гады. Гарынь моя, гарынь. Канон хаці. Гарачок нараджаецца з мараю разбагацець, пабудаваць новую хату, паставіць на ногі, вывучыць дзяцей і збудаваць ім новую хату. Гарачок задаволены, калі работа ладзіцца, калі дзеці не хварэюць і калі грошы ідуць. О Боже, як гэта нямнога і як цяжка гэта даецца. І каб абавязкова хата была як у людзей, з вялікімі вокнамі, з ганкам і верандаю, на 4-5 пакояў, каб у адных вокнах сонца ўзыходзіла, у другіх садзілася, каб залай на вуліцу, і каб у хаце былі шафы, дываны, іконы, дарожкі, вазоны, модны імпартны цюль, люстра як мінімум на 3 лямпачкі, умывальнік, і каб падлога не рыпела, бо гэта, кажуць, чэрці па ёй ходзяць так. Калі вы пераступаеце парог, вас абавязкова павядуць у залу, пасадзяць на мяккае крэсла альбо на тапчан, знімуць фартух, вытруць рукі і сціпла сядуць побач, каб выслухаць, чым завітала сваячка ці сусед. Чужых і цыганоў у залу не прыводзяць, сустракаюць на ганку, а калі не паспяваюць, дык на парозе, а лепш каля форткі.
Хата. Тут кожная рэч чакае, каб да яе дакрануліся. У ёй жывуць, пакуль не разбораць вятры дах і не прасочыцца святло між бярвенняў. Здараецца, і падлога правалілася, і печ не грэе, і грубка куродаміць, і цвіль на дзвярах і вокнах, і клямка злізалася, і стаяк не трымае скабу пад зашчыпку, згніў увесь, і дах дзіравы. А людзі трываюць, бо будаўніцтва новай хаты ў горадзе ідзе марудна. Моды няма, каб святкаваць улазіны, калі сталярку не паставілі і падлога не паўсціланая. Асірацела хата без агню ў печы. Вынеслі газавыя пліты напрыканцы 20-го стагоддзя ў летнія кухні. Ну, печ не топім да зімы, кажа адна суседка другой. Ось з вёсак нанеслі чарніц. Хочаш смачных пірагоў? Запаліў печы. Хату даглядаюць, як нявесту. Каб з вуліцы была як лялечка, абмаляваная, пафарбаваная. Хіба п'яны ці зусім нядбайны гаспадар пойдзе ў чобатах у пярэднюю? Барані Божа! Затаўчэ жонка ў плечы, аблая, пакрыўдзіцца на тыдзень. Улетку ўсе сілы ў час забірае агарод, а ўзімку затое і рукамі, і спінаю, і пятамі ля грубкі можна адагрэцца на цэлы год і нагаварыцца ўдосталь. Вочы зліпаюцца ад жадання сну, а ўсё слухаў бы і слухаў бы пра тое, што было, што будзе. Не прамінуць прыгадаць і славутую прыказку «Не жыві уныло, не жалей, што было, пагадаў, што будзе, беражы, што е». Печ і грубка не адпускаюць, не хочацца ўзімку ехаць у вялікі свет, ды нужда гоніць. Адна за адной жанчыны ходзяць паглядзець, што новага купілі ў хату. Все хваляць, няма моды хаяць густ гаспадыні, і як высокую ацэнку дадаюць, трэба і мне таке ўзяць. На бягу ў хаце не п'юць і не ядуць, толькі за сталом і толькі калі ўсе селі. Здаецца, і невялікая хата, а вяселле на 100 гасцей памесціцца, праўда, танцаваць выходзяць на вуліцу. Прапіваюць маладую. Няхай ідзе на свой хлеб і да бацькоў ходзіць на булкі. У хаце свае дзівосы, нават ад гульні ценяў, якія кідае дзякуючы ветру лямпачка пад абажурам на слупе, што ўкапаны перад вокнамі на вуліцы. Час ад часу недзе пад падлогаю ці на вышках шкрабаюць спадарожнікі жыцця мышы, а на вуліцы мяўкае кошка, просіцца ў хату. Все пад цёплымі коўдрамі спяць. Ідзе адчыняць дзверы, каб упусціць кошку, хіба бабуля. Госці ўставаць не прынята. Дык боязна. Здаецца, што ў вокны глядзяць нябожчыкі, прыглядаюцца, што гэта за чалавек спіць на іх ложку. А ў сонечны дзень жывая казка. Церам церамок. У кожнай хаце багата люстэркаў. О, раздолле сонцу! Хочацца танцаваць, і маладыя напрапалую ўключаюць магнітафоны. Хоць і хацела падпачыць ад бяссоннай ночы бабуля, не даюць. Ідзе ў гарод палоць грады. Маладыя, прытанцоўваючы, ідуць ад аднаго люстэрка да другога, з аднаго пакоя ў другі, і раптам з якога-небудзь акна ўгледзіш таго, каго, здаецца, кахаеш, кажуць, твой хлопец, твая дзеўка. Хата і ратуе. Люба, а дзе чалавек? Пойдзем з ім па чарцы вып'ем. А яна яго ўвапхнула ў хату і загадала сядзець і не рыпацца. Бо трэба яшчэ паехаць на поле, прывезці бацвінне, морквы, буракоў, маладой бульбы. І той ціхенька сядзіць, не падыходзіць да вокнаў. Няма яго з работы. Ліпаю ў печы не паляць. Душа ліпы в агні плача. У хаду вольха, бярэзіна, сасна, лаза ці брыкет. Гэта ў тых, хто першы пабудаваў катэдж з катлом ацяплення. У жалобныя дні даюць нябожчыку пераначаваць, лежачы ў труне ў зале. Пасля пахавання ў вялікай журбе, няхай сабе і сварыліся часта, прыходзяць да жонкі памерлага сваяка суседзі, збіраюцца ў зале, дзе стаяла труна, і гамоняць,
Нехта з самых блізкіх сваякоў застаецца і на ноч, і не на адну. На сцены партрэты памерлых не прынята вешаць. Фатаграфіі нябожчыкаў у трыне каля царквы і на могілках хаваюць ад дзяцей у шафах пад бялізнаю. Там, дзе засталася ў хаце ўдава ці ўдавец, ружаў пад вокнамі, што на вуліцу, не садзяць. Па хаце, якая згарэла, рэдка ад маланкі плачуць, як па чалавеку. На папялішчы амаль не ставяць новую, бяруць другі пляц, якіх так у мястэчку не хапае. Тады, як закон, будуюць не з сасны, а цагляную. Здаралася, што хаты, зрубленыя старымі майстрамі, паводка зносіла ў гарынь, дык яны не рассыпаліся, не паддаваліся вадзе і лёду. Кожная хата мае характэрны пах, але ў кожнай пахне хлебам, зёлкамі, сушанымі грыбамі. Ад сушаных на бляхах альбо запечных у печы антонавак прыемна казыча ў носе. О, хата, любая хата, маленькі мною каўчэг, калыска. Кажуць, калі памрэ гаспадар, то комін пакосіцца налева, а калі гаспадыня — на правы бок. Стол стаіць абавязкова пасярэдзіне залы і абавязкова пад ажурнаю цыратаю. На ім люстэрка, крыштальная ваза без кветак і гадзіннік, які моцна цікае. Хата не любіць цішыні. І муха, бывае, б'ецца ў шкло, і матыль, а то і аса заляціць, і малярыйны камар столю таўчэ, і конік, які праз адчыненае акно ўскочыў, заблудзіўся і цвыркоча. Яблыні і вішні пільнуюць вокны. Тады нават і вялікі дождж у хаце не бачны. Яго чуюць па гуках на даху. Усе ўпэўнены, што ў хату, якой на покуці абразы Хрыста, Божай Маці, Міколы Угодніка, маланка не ўдарыць. Яно на тое і падобна. Б'е ў стагі, дрэвы і толькі раз на 10-20 гадоў у хату. О, тут, кажуць, вельмі награшылі. Навальніца разрывае неба, недзе побач бухае, як у пеклі, а гаспадары сядзяць ціха, за кожным разам пакорліва паўтараючы: «Святы Божа, святы крэпкі, спасі нас». Не крыўдуюць, калі, седзячы ўвечары на беразе ракі з півам і гарэлкай, нехта адзін скажа: «З вамі, хлопцы, добра, але пайду да хаты». У хаце карані, пачатак культуры, гаспадарлівасці, густу, чысціні, чалавечага цяпла, якое толькі хата ўмее акумуліраваць і нікому дарэшты не аддаваць, хоць перабывае ў ёй за век 1000 людзей. Не ў раддоме рэжуць пупавіну. Пупавіну рэжуць у хаце. Нішто так не калечыць хату, як смерць гаспадароў. Радуйся, калі засталася бацькоўская хата і ёсць куды вяртацца. 100 крат радуйся, калі ёсць куды і ёсць да каго. Радуйся. Канон вуліцы. У стуку па шыбе ёсць свая музыка. Тук-тук-тук-тук. Жэнік, выходь на вуліцу. Узімку ці ўлетку, увосень альбо ранняй вясною, заўсёды чуецца ўслед: «Куды ляціш? Цяплее правіся!» Хапаеш блінец, ясі на хаду і геть на вуліцу. Дзве сястры-блізняты, якія ідуць да ютрання, шарахаюцца ў бок, далей ад хорткі, з якой вылятае мяч, а за ім і сам футбаліст.
Тут глядзі, каб не разбіць у гарачцы каму-небудзь акно. І свае папругай наб'юць, і пацярпелы, калі дагоніць, дасць капняка. Лепей карты, каля лодкі, перавернутай вверх дном і яшчэ не абсмаленай смалою. Настаўнікі па гэтай незаасфальтаванай вуліцы не ходзяць, нават па ваду, ведаючы, што ў гэтым калодзежы самая смачная, чыстая, светлая вада. На вуліцы ўпершыню бачыш зоры на небе, і, гледзячы на іх, уяўляеш упершыню зямлю як планету. Усе і ўсіх, і пра ўсіх ведаюць. У каго што дзе ляжыць, якога колеру шпалеры, колькі яблынь у садзе і ранніх груш. Свая вуліца, самая свая, самая родная. На сваёй вуліцы сваіх аднагодкаў не б'юць і не крыўдзяць. На іншых вуліцах ці каля клуба там і пабіцца можна. А тут братэрства. Да дзевак са сваёй вуліцы хадзіць не даюць. Танцаваць можаш, а праводзіць да хаты не дамо, папярэджваюць крывячы губы. Пакуль дзяўчына не прыйдзе на выручку, ідзі адсюль, а то матері скажу, що лезеш да мяне, адбівае як агнём апякунства. Злосць і крыўда доўга не праходзяць. Гудзе ўся вуліца двойчы, калі на ёй вяселля і калі провады ў войска. Вынесуць на вуліцу з хаты і ежу, і 100 грамаў нальюць, колі твайму ў армію. Яшчэ 2 гады, ой, каб вайны не было. Зніклі размовы ля калодзежа, у якім кожны, хто чэрпаў вядро вады, бачыў сваё і месяц, і сонца, і старую ігральную карту, і пробку ад шампанскага. Цяпер амаль у кожным двары свой калодзеж, з якога электрамотор гоніць у хату ваду. Суседкі на лаўках пад плотам збіраюцца над вячоркам, калі ўсе поробілі. Бывае, вецер ад ракі нечакана прынясе прахалоду, а разыходзіцца надта ж не хочацца. Самы разгар бяседы. Тады адна хутка ідзе ў хату, выносіць сведар, кофту, целагрэйку, жакет, раздае субяседніцам. Няма сілы, каб магла прыпыніць задушэўныя размовы. А твой ето, а твой як завёўся. Каровы падоены, мужчыны глядзяць па тэлевізары футбол, вішня цвітае, бэс цвіце красуе. Так не хочацца развітвацца з пражытым днём. Нікому не хочацца. Невымоўна шанцуе той вуліцы, па якой не ездзяць машыны. Ужо багатыя якія вуліцы ў пасля-чарнобыльскі час пазалівалі асфальтам. Мужчыны выносяць з хаты гладкія, як іх лысыя галовы, самаробныя сасновыя табурэткі. На лаўцы ім сядзець нязручна і мулка, рэжуцца ў карты. Як толькі хто ўключыць адзіную лямпачку на слупе, разыходзяцца, рассіраючы рукамі замлелыя мышцы спіны. У яшчэ не густой цемры чуецца: «Жэнік, Жэнік, ідзі да хаты». Дарма. Усіх цягне да клуба. Там музыка, па-моднаму дыскатэка, там танцы, там тыя 3 прыгажуні і зноў, як на злосць, у каротенькіх спадніцах. Таму гукай, маці, не гукай, а пакуль не закончацца танцы, не чакай. Добра, калі яшчэ адразу пасля танцаў стомлены прыцягнецца да хаты. Бывае, без кубка малака і лусты батона кладуцца спаць, каб заўтра зноў на вуліцу. Дома трэба рабіць, а на вуліцы воля. Рэдка выпадае, калі суседзі сварацца на векі вечныя, хоць дробныя сваркі здараюцца часцяком, ды ўсё на п'яную галаву. Тое, што за плотам, на вуліцы, тое нічыё. Доўга, ляніва і неахвотна прывыкаюць да таго, што на нічыёй тэрыторыі. Гарэзлівыя падлеткі ганяюць на роварах па чужых вуліцах, разганяючы курэй, а па сваёй едуць без фраерства, павольна, паважна. Толькі на тваёй вуліцы жыве адзіны на ўвесь гарадок мастак. Таму, здараецца, пахне фарбамі і аліфай. Але яго не цэняць, не ўмеюць ганарыцца яго талентам. 60-гадовыя з нейкім шчымлівым смуткам згадваюць недалёкае мінулае, калі ў сакавіцкія дні паводкі плаваў увесь гарадок, у лодках-дубах дабіраліся на базар, да школы, на спатканне, ў госці, у адведкі. І быў зорны час краўцоў. Па 2-3 пары ботаў заказвалі на сям'ю. Вада залівала вуліцы і агароды надоўга, ажно да першага шлюбнага жабінага крумкання. Мясцовы філосаф не ўнікаў магчымасці ацаніць прыгажосць паводкі.
Оливковые сады, тропічныя пальмы, кактусы ў пустэчы прайграюць нашай вярбе, што зразу расцвіла ў вадзе. Скажу вам, заражаешся любоўю да прыроды, да жыцця на цэлыя гады. Доўгі дзень, як тычка пад бобам у гародзе. Адзін, другі закурылі, каб бацькі не бачылі. Хочацца, цягне падысці пад акно хаты адной з трох прыгажунь, а раптам пашанцуе, падгледзіш, убачыш тое, ад чаго кроў кіпіць. Іхнія грудзі так наліліся за апошні год, як салодкія грушы. Аднак усе саромеюцца прызнацца адно аднаму ў гэтым патаемным жаданні, і таму ніхто нікуды не ідзе. Вось перад арміяй можна будзе ўсё. Гэта дакладна. Павольна вяртаюцца ад царквы з вячэрні две сястры-блізняты. Яны ў строгіх сініх сукнях, на якіх белыя ажурныя каўнерыкі. Калі сочыш за іх штодзённым рытуалам, яны вельмі набожна і ходзяць да царквы амаль кожны дзень, дык, здаецца, час плыве павольна, марудна. А маладым, Божа, як мала быў на вуліцы, які кароткі дзень. Родны кут у кожнага свой, для Гарадчукоў ён родная вуліца. У войска праводзяць усёй вуліцай. Прыйдуць сваякі Ганна, Олена, Надзя, Наталка, Люба, Одарка, Марыя. Прыйдуць суседзі Іван, Грыцко, Якаў, Володька, Васё і Коля. Плачуць толькі мама і бабуля. Женечек, ты ж напішы адразу, як прывязуць на месца. Сыночек, родненькі, як мы без цябе, як вуліца. Прыйшлі тры прыгажуні, каб праводзіць. Ідуць усе пад гукі марша развітання славянкі, які хвацка іграе на баяне музыкант з клуба. А потым усе разам спяваюць тую песню, якую любіць слухаць альбо спяваць новабранец. Тры прыгажуні пяюць таксама. Але адна спявае пра сумныя вочы. Апошні ветэран апошняй вялікай вайны раптам зацягне і сваю Катюшу. Тут ужо спяваюць усе. Яшчэ памятаюць словы. Все спачуваюць новабранцу не таму, што ідзе ў войска, ідуць здараецца і з радасцю, хоць прафесію там дадуць, а таму, ці дачакаецца яго адна з трох прыгажунь, на плечы якой ён пяшчотна накінуў свой пінжак. Ягоны сябар старанна вучыцца іграць на школьным баяне. Маці яго робіць у школе тэхнічкай, а яе бацькі заможныя. Ён не хоча адчуваць, што ён ёй не пара. Бедны. Вучыцца іграць. Свеціцца адным акном школа, рыпіць хлопец на баяне, нешта ўжо атрымліваецца. Ён вучыць песню, якая падабаецца ёй. Яму хочацца перамагчы, быць першым. Яму хочацца быць каханым, кахаць. А можа, ён ужо так кахае? Страціць цікавасць да сваёй вуліцы, калі хутка таксама пакіне яе і падасца ў свет. Да той пары, пакуль яго не вырвуць з горада тэлеграмай на пахаванне 100гадовага дзеда, пра якога ён, прызнацца, і забыўся. Але гэта будзе пасля. А пакуль ён захапленнем спявае пад гукі баяна, які трошкі шыпіць, потрэснулі мяхі. Ён даможыцца яе ўвагі, абавязаны дамагчыся. Пойдзе з ёй па ландышы. Запішацца ў той самы школьны гурток самадзейнасці, у які запісалася яна. Толькі б хадзіла яго вуліцай, не абыходзіла яго хаты. Ён даможыцца яе, бо не ў характары Гарадчука адступаць ад свайго. І Жэнік піша здалёк свой першы ліст не бацькам, не сябрам з вуліцы, а ёй. Плыве всё пад тую ж знаёмую мелодыю развітання славянкі вяселля. Жаніх сочыць за кожным рухам, крокам нявесты, моцна трымае яе за руку, всё ж галалёд. На ўсім шляху ад царквы, дзе абвянчаліся, і ад клуба, дзе падпісалі грамадзянскі акт, шчасліва насцярожаная нявеста адорвае тых, хто трапляецца насустрач, а больш суправаджае працэсію з 40-80 чалавек, якія ідуць за маладымі парамі, цукеркамі. Яна дастае іх з абшытай блішчынкамі і каралінамі сумачкі і кідае на адзін бок, на другі. Яна хоча, каб жыццё яе было салодкім. Стары звычай, і ніхто не грэбуе гэтым свяшчэнным рытуалам. Нагнецца, падыме цукерку, калі не зловіць на ляту. А царквы да хорткі роднай хаты нявесты суправаджаюць маладых падлетка і дзеці, намагаючыся назбіраць цукерак як мага больш,
напихваючы іх у кішэні. Шакаладныя прыносяць да хаты, а карамель ядуць на хаду. Божа праведны, як весела, як смачна. Пашанцуе таму, хто спрытна зловіць найбольш шакаладных. Імі ён пачаслуе ў хаце маці, бацьку, деда, бабу. Усе адведаюць, і ўсе прыгадаюць і сваю маладосць, і сваё вяселле. Да вокнаў шчаслівай хаты ідуць жанкі з іншых вуліц, каб поглядзець на вяселле. Будьце пэўны, ацэняць всё, і прыгажосць маладых, і багаты вэлюм, і колькасць бутэлек і страў на сталах. Заўважыць, хто з гасцей прыйшоў у новай, хто ў старой вопратцы. Таму ўсе, каб не было сорамна, намагаюцца прыйсці ў новым. Сыпле снег, змяркаецца, і на душы ва ўсіх узнёсла і светла. Даруйце штодня адно аднаму дробныя грахі, каб яны не перараслі ў вялікія, недравальныя. Недзе зусім побач чуюцца гукі акардыёна. Юны навучэнец музычнай школы штудзіруе яшчэ адзін вальс. Хударлявая жонка мастака нясе на базар 2 пейзажы, намаляваныя на бярозавых кавалках. Ёй надта патрэбныя грошы, апошнім часам муж цяжка хварэе. Праз шчыліну ў плоце паўзе на вуліцу да сонца, не боючыся пылу настурцыя, патыхае сасной. На вуліцы будуюць новую хату. Не памрэ вуліца, родны сэрцу кут. Канон агароду. Адгарадзіся ад жывёлы людзей плотам вакол хаты, дык і будзе агарод. Праца ў ім чорная, цяжкая, брудная, але агарод гарадчукоў корміць. Калі ідзе купля-продаж, менш звяртаюць увагі на хату, а больш на агарод. Ці вялікі, ці не ў нізіні, ці не топіцца вадой падчас паводкі, бо менавіта ў агародзе закапаны капіталы гарадчукоў. Агарод не толькі пад кантролем гаспадароў, але і пад законам уладаў. Асцярожныя гарадчукі, якія перажылі за свой век мноства формаў улады, кажуць: не чапай уладу, пакуль улада не зачапіла цябе. Дзіву даешся, шэрыя, непаглядныя пасля зімы грады вакол хаты, якіх-небудзь 10 сотак, гатовыя забраць і сцежку да хорткі, калі б не была выкладзена цэглай. Вясной непазнавальна мяняюцца пад капаніцаю гаспадароў. Набываюць выгляд геаметрычных фігур, мініяцюрных пірамід, якія праз 3 тыдні упрыгожацца кветкамі ўсіх краін і ўсіх сартоў. Яны так заварожваюць цябе, што ты адчуваеш сябе калі не ў батанічным садзе, дык у індыйскім фільме, а мо нават у казцы. Пайду пакрыю грады цэлафанам, бо па тэлевізор казалі, маразы будуць. Пайду паліваць гарод, бо заўтра суша, казалі па радыё. Ой, што рабіць? Яшчэ роза не прынялася, аж з Рыгі везла. Ой, Ганно, адпачні, а то і памрэш на градах, чуецца ля магазіна ў чарзе па хлеб. Чаму ў чарзе? Таму што акуратныя гарадчукі і гарадчанкі прыходзяць якраз у тую мінуту, калі прывозяць з пякарні хлеб. Чаго прыходзіць раней, губляць час? Трэба ў агародзе палоць грады. І вось 1000 жанчын у адзін дзень і адзін час пад спякотным сонцам у 3 пагібелі твораць з агарода дасканалыя палотны, нібы ткуць з жывых кветак дываны. 7 колераў у вясёлкі, дык памножце яшчэ на 7, і то, відаць, не будзе хапаць, каб уявіць усю гаму фарбаў. Тут баішся пахваліць якую кветачку, каб, не дай Бог, не пакрыўдзіць іншую. Кветкі рэдка заразаюць у вазы, хіба на дарогу якому паважанаму госцю альбо школьніку на 1 верасня. А ўжо ўмеюць выхваляцца новымі сартамі і відамі адна перад адной, нібы энцыклапедыю чытаюць. У гарод ходзяць штодня, пакуль носяць ногі і слухаюцца рукі. Зеллю, якое надакучае ўсё жыццё, знаходзіць месца. Кінь кралям, альбо вымасці ямку на вуліцы, вымасці.
Увечары, калі сонца яшчэ не закацілася за раку, стомлена сядзе жанчына на ганак і не мае сілы разагнуць спіну. Можа, ўпершыню за дзень і звярнула ўвагу на хараство свайго агарода. Аж сляза пабегла па загарэлай шчацэ. Можа, успомніла, што і маці, і бабуля, як і яна у 3 пагібелі гнуліся на агародзе. А пах, дзівосны пах, трохі узнімае настроі, кружыць галаву, абуджае ўспаміны, але чамусьці ўсё горкія. Такая прыгажосць, а на сэрцы вечны неспакой. Чалавек недзе затрымліваецца, дзесьці далёка ў горадзе, нешта не звоняць, ужо і тэлефон паставілі, от каб дзяды дажылі да гэтага цуду. Бярэш у руку трубку, ідзеш у агарод, на вуліцу, на раку і звоніш куды хочаш, хоць касманаўтам. Трэба разагрэць боршч, неахвота. Пасля, калі прыйдзе гаспадар, як багата дзён у годзе, а ўсё ж трэба жыць у імя агарода, на агародзе, для агарода. О, Бог паслаў і час, і месца, і лёс. А каб перайначыць усё, нанава пачаць жыць? Не, і жадання няма, і грэх, як-ніяк, усё ж заробак ёсць. Насенне красак у пакецікі, пакецікі на рынкі краіны і зноў жыві надзеямі на агарод. О, точка выпаўзла, а няхай жыве, усіх не паўбіваеш. Трэба такога цвета, як Гена Роза, дачусцы сукенку купіць. Дзе на ўсе грошай набрацца? Старыя паміраючы казалі: даглядай чалавека, дзяцей і хату з гародам. Але ж божачкі, божачкі, пальцы ведаюць, не ведаюць гэтага гарадскога манікюру і лаку. Агарод, доля жанчын, іх крыж і радасць. Жанкі ўстаюць першыя і кладуцца спаць апошнія, просячы на ноч ціхі дождж, каб усім соладка спалася. Узімку ўсім хочацца адпачыць ад агарода і сумуюць без кветак. На градах адзін попел ды косці ад рыбы. Ну не верыцца, няўжо зноў зямелька наводзіць прыгажосць. На агародзе працу вытрымліваюць тыя, хто не баіцца адзіноты. Хто яе баіцца, ідзе працаваць у магазін, у школу. З краскамі не размаўляюць, але вельмі часта дакранаюцца да іх, гладзяць. Яны таксама, як чалавек, жывуць нядоўга. Глядзіш на кветкі, і абавязкова прыгадваюцца дзеці, вяселля і пацалункі. З агарода красак нябожчыку на труну не ірвуць. А на що? Калі ён іх сам даглядаў, паліваў, няхай растуць. І ў раддом не носіць. Няхай дзіцятку з маленства да жывых кветак прывыкае. Як нельга уявіць неба без воблакаў, так і гарадок без агарода уявіць нельга. Гарадчук не танцуе гожа, калі адзежа не прыгожа. Пры кветках не будзеш хадзіць абы як. Все дзеці ў гэтых адносінах вельмі акуратныя, дапытлівыя і разборлівыя. Якія кветкі адналетнія, а якія шматлетнія. Не верыцца, што на 10 сотках, дзе трэба і цяпліцы мець, можа такі батанічны міні-сад размясціцца. Догляд за ім надакучвае да хваробы, а паспрабуй, забяры ад гарадчанкі граду кветак, і біцца будзе, і судзіцца пацягне. Нельга ўявіць гарадчанку без яе прыязні да прасянай кашы, голубцоў, кампоту з вішняў, наліснікаў, халоднага, дранікаў, бульбы са смажаным у цыбулі салам, ды пірагоў з вішнямі, чарніцамі, макам, карыцай. Цяжкавата ўявіць яе без залатых завушніц, кляровых хустак, паліто з каракулёвым каўняром. І зусім цяжка ўявіць яе без любові да кветак. Калі гандлюе гарадчанка на рынку насеннем кветак, яна непрыступная, як бэс, які расе перад вокнамі міліцыі. Вось чаму перад сном, пасля рытуальных слоў малітвы «Святы Божа, святы крэпкі, святы бессмяротны, памілуй нас», яна дадае: «Пашлі, Господі, дожджык, каб у гародзе кветкі не згарэлі». Канон школе.
Як нелёгка першы раз адчыняць за масіўную ручку цяжкія дзверы школы першакласніку, і як лёгка адчыняць у апошнім класе гэтыя дзверы нагой дзеля форсу, разумеючы, што гэта некультурна. Ратуючыся ад голаду, з усходу прыехала ў школу маладая пара настаўнікаў з адным чамаданам, вазонам, фікусам, без мэблі і посуду. Всё іх дзівіла, і адносна ладныя хаты, і звычаі, і норавы людзей. А дзеці? Дзеці ўсюды аднолькавыя, цікаўныя, гарэзлівыя, непаслухмяныя і добрыя. Цікаўнасць пераходзіць у веды, рухавасць у самадысцыпліну, непаслухмянасць у годнасць. Яны, гэтыя чужыя настаўнікі, слухаючы гаманлівых смуглявых жанчын і рана палыселых мужчын, не разумелі гаворкі іх. Отакешеньке, муло, абушчо. На вялікім магутным даводзілі дзецям сваё: этнос, сцержань парядачнасці, самаабразаванне, толерантнасць, гармонія, духовнасць. Адны пераходзілі з класа ў клас у чаканні новага адкрыцця свету, іншыя у чаканні першага пацалунка. Але каб не на людзях, барані Божа, заплюшчанымі вачыма. У напалову цёмным калідоры, бо ў цёмны клас яны баяцца зрабіць крок. Каб класны кіраўнік 8 А не прыкмеціў, каб класная кіраўніца 8 Б яго жонка не заўважыла. Вуліца выяўляе таленты, школа садзейнічае іх развіццю. На вуліцы воля была ўсеабдымнай, хочаш гуляй у хованкі, у вайну, альбо ідзі гнуць на першым лёдзе рагожу, каб аж сэрца заходзілася ад рызыкі, ці трэсне лёд пад нагамі, ці правалішся, ці паспееш збегчы ў палонкі. У школе всё іншае. Свабода падпарадкоўваецца дысцыпліне і абавязкам. Хадзіць па веды яшчэ не ходзяць, не разумеюць, што веды палягчаюць жыццё, бо, як вучаць бацькі, грашыма палягчаюць жыццё і толькі імі. Ідуць, каб атрымаць адзнаку па прадмеце, каб быць усім разам у класе, на танцах, на ўборцы бульбы, буракоў, кукурузы, альбо на святочнай дэманстрацыі, на канцэрце. Бацькам спакайней, калі дзеці ў школе. Першая работа, хоць і грошай не плацяць. Класныя не стамляюцца паўтараць: навучыцеся бачыць прыгажосць і цаніць яе, любіце радзіму, упрыгожвайце яе сваімі талентамі. Прастора замкнутая, але душы не ўтрымаць, яна недзе высока і вольна лунае па-за межамі класа. Над вухам, як надакучлівая муха, лётаюць словы пра геаметрычныя фігуры і матэматычныя формулы, каб яны былі праклятыя. А перад акном расцвіў бэс, з радыё, якое вісіць на слупе хіміі машынатрактарнай станцыі, далятае сюды неўміручая мелодыя бэса мэмуча. Нудзіцца душа, разамлела цела, цягне невядома куды, але ж упарта цягне, хутчэй бы гэты апошні званок. Неўпрыкмет прыходзяць новыя незнаёмыя словы, якія прымушаюць задаваць пытанні, цікавіцца іх сутнасцю. Вясна, паколькі я найбольш чакаеш, надокучае за 5 месяцаў. Зіма, хоць і не студзёная, але снежная, вясна прылятае як камета. Ось і ластаўка пад страхой вывела птушанят. Кажуць, Бог асабліва беражэ тую школу, у паддашшы якой гняздуцца ластаўкі. Заўтра апошні званок. Дык які сэнс жыцця, пытаецца вулічны філосаф мясных спраў майстра? А Бог яго ведае. То паслухай, скажу, расце дрэва. А навошта? На зіму спілавалі, нарэзалі дроў, дровы далі дым, дым пайшоў у неба, і там з іншымі дымамі ўтварыў хмару. Праліўся дождж, з зямлі, з зярнятка вырастае новае дрэва, падобнае на тое, што спілавалі, і яго спілуюць, і яно дасць дым, і так бясконца дрэва расце, каб яго спілавалі. Апошні званок. Урачыстасць не толькі школы, всяго гарадка. Прыйшлі Олена, Володя, Іван, Надя, Грицько, Люба, Паўло, Наталка, Якаў, Лісавета, Яўхім, Марыя і Васіль. Ад званка да выпускнога адзін крок,
Все спакойныя, бо не было такога выпадку, каб на экзаменах камусьці паставілі двойку. Не руюцца больш бацькі, бо дзеці добры год ужо ходзяць парамі. Нехта больш смелы марыць увосень падаць заяву на шлюб. Сустракаюцца ўсе выпускнікі на царкоўнай гары, каб сустрэць усход сонца. Больш заможны прыходзіць з відэакамерай. Божа, колькі разоў сустракалі ўсход з бацькамі на рыбе, на сенажаці. Чаму ж сёння? Чаму такі ён шчымлівы? Чаму пасля гучнага «Ура» раптам усе замаўчалі? Чаму выцер кратком слязу класны кіраўнік 11 А і чаму класная кіраўніца 11 Б адвярнула галаву ў бок? Заўтра воля. Не, сёння воля. Вось яно і прыйшло. Першае выпрабаванне адзіноты. У каго душа яшчэ не зусім прачнулася, таму лягчэй. Бывай, школа. Чаго плакаць? Завтра будзе інстытут, тэхнікум, а хоць бы і вучылішча. Але не будзе больш ніколі таго, хто сёння побач, разам. Не будзе роднага класа, які прывучыў аддаваць дабро іншым. Школа навучыла трохі ўсіх быць людзьмі, бо навучыць адразу на ўсё жыццё немагчыма. Не шукайце сабе новых сяброў, лепшых за школьных, іх все адно не будзе. Прыйдуць да хаты класныя кіраўнікі, кветкі ў вазах, кветкі ў слоіках, на стале, на табурэтках, стаміліся, перахваляваліся ад светла-сумнай радасці, а спаць не хочацца. Віншую цябе, любая, вось яшчэ адзін год. Ага, а 10 не хочаш? Няўжо 10? Не верыцца. Даўно не вспамінаюць пра пераезд в область і на крайні выпадак у раён. Школа стала сваёй. У новым навучальным годзе класная пойдзе на павышэнне завучам. Абяцалі дырэктарства і класнаму, скроні якога, нягледзячы на яшчэ маладыя гады, кранулася візна. Куды ехаць? І гарадок зрабіўся сваім. Трэба тут дзяцей ставіць на ногі. Спі, любая. Заўтра трэба будзе наведацца ў школу. Наша 20-е стагоддзя, а ім аддамо 21-е. Жонка ўжо не чуе апошніх слоў. Яна соладка спіць, прыціснуўшы да грудзей малодшую дачушку. Не пабудзе ціхі птушка івалга, якая заліваецца ў садзе. Пачынаецца новы дзень салодкай катаргі, якую называюць жыццём. Спявай, івалга, загойвай нашы душевныя раны. Слабы чалавек, слабы. Паслухаем лепш музыку ветру. У дзяцінстве ў маім родным мястэчку ён ахоўваў і прыносіў тайны прыроды, таямніцы навакольнага свету. Найбольш неба, у якім так думалася, ён і там і нараджаецца. Упершыню ён западае ў памяць узімку сярод ночы. Наўкола цемра, месца на небе не відаць, вочы адпачываюць. Ляжыш у халоднай пасцелі напружаны, да ўсяго прыслухоўваешся. Пачынаецца з ледзь чутнага посвісту, потым нешта нябачнае, нібыта кінулі жменю проса в акно, кранае шыбу. І зноў свіст, ужо ля другога акна, у кухні. Мінае хвіліна, другая, а шум не знікае. Пачынаеш здагадвацца, што гэта запрацаваў на ўсю моц самалёцік на жэрцы ў двары суседа. Разнастайныя гукі адольваюць твой сон. Манатонны, з інтэрвалам у паўмінуты ляскат
перарывае шум драўлянага самалёціка. А ніяк не ўцяміш адразу, адкуль гэты ляск. Здагадвайся, гэта рве старую ухопленую ржою бляху на даху у суседа, які жыве насупраць. Яшчэ хвіліна, і свіст гасцюе перад усімі вокнамі. Небачная рука кідае іх ці то снег, ці то град. Вецер шукае шчыліну, каб прорвацца ў хату. Стае баба, засоўвае грубцы юшку, каб не так дзьмула, не настудзіла хату. Але позна. Твар, валасы, руку, якая ляжыць пад шчакою, ахутвае нешта халоднае, непрыемнае. Ляскае клямка. Дзверы у сенях рассохліся, зачыняюцца няшчыльна. Вось і хітузы туды і сюды. У хуткім часе мноства гукаў, ляск, посвіст, шыпенне, як бы адыходзіць на другі план. Загаманіла печ ці той жа, хто жыве ў печы, а мо дух, які прысутнічае ў хаце. Пачынаецца з коміна на адной аднастайнай ноці, потым гук спускаецца павольна да прыпечка, рэзка так вуркоча, страшыць густымі пералівамі і нарэшце пачынае выць, чамусьці доўга не знікаючы, не зменьваючы рытму. Робіцца страшна. Накрываешся цёплым верхнікам амаль з галавою, толькі адзін нос і тырчыць. Успамінаюцца паданні ды аповеды дзеда і бабы пра даўніну. Прывіды чарцей ды іншай нячыстай сілы блукаюць па хаце. Нешта упарта прымушае слухаць толькі гэтыя гукі, што ў печы. І што гэта на нас так нябожчыкі крыўдуюць, кажа баба дзеду. Можа, па мяне прыйшлі, адказвае ціхім голасам дзед. Пры слове нябожчыкі зусім робіцца жахліва. Такое пачуццё, што яны стаяць пад вокнамі і падпяваюць ветру гу-гу. І рве аканіцай, скрыпіць бляшаны абажурчык ад лямпачкі, якая вісіць на слупе перад хатаю. Лямпачка то загараецца, то тухне. Святло ад яе не даходзіць да акон. Мора гука ўладарыць над хатаю. Такое пачуццё, што і сама хата рыпіць, ходзіць хадуном, гоніць паветра праз дзіркі ў падлозе. Застагнала старая груша, і яе пабудзілі. Нейкі час наогул няма ў гукаў перапынку. Пануе дзівосная сімфонія, завывання, свісту, ляску, шуму, грукатання, вуркатання, піску ды енку. Паступова вецер заціхае, свіст аддаляецца, слабне, але яшчэ не хоча супакоіцца там у комені. Паціху слаба, але ж завывае. Пад гэтае выццё нарэшце супакойваешся і засынаеш. Сняцца белыя коні з густымі грывамі, якія бягуць па вуліцы. Ранкам у хаце холадна. Нікому першым не хочацца пакідаць цёплы ложак. Анучы ля парога белыя ад снегу, снег на вокнах, на падушцы. Дзякаваць Богу, перазімавалі, хутка стрэчанне, кажа баба і злёгку штубае дзеда. Вставай, прынясі дроў. На стрэчанне ўпершыню не хавайся ад ветру. Ідзеш у школу, смела падстаўляючы яму свой бледны, сумны твар. Ляціць побач варона, трымае яе небачная хваля і без рухаў крыла. Холаду, колкасці ў ветры значна менш. У другой палове дня ўсё пераменіцца зноў на зіму, але ўжо не так страшна. Небачная сіла павярнула вецер, і цяпер ён дзьме ў спіну. Моцна так аж штурхае, так і хочацца развесці ў бакі рукі, каб і цябе ён панёс на хвалі, як варону. Прабірае халадок, праз майку залазіць да спіны, шукаеш закуток дрэва, каб хоць трошкі схавацца. Здараецца ў такія моманты, дзякуючы ветру, прытуліцца да цябе і дзяўчына-аднакласніца, якая табе даўно ўжо падабаецца. Гоніць яшчэ па зімоваму злы вецер першы дробны дожджик, але дарма, ужо не напалохаць. Побач першае каханне,
і кроплі дажджу на тварах толькі ў радасць. Да і самому ветру доўга буяніць не хапае сіл. Непрыемныя хіба што скразнякі, яго дзеці, якія гуляюць ля дома каханай дзяўчыны, але яны не перашкаджаюць каханню. Вымаўленае з асаблівым хваляваннем «да заўтра» добра чутна і лёгка нясецца ветрам да твару каханай, якая стаіць на ганку хаты і глядзіць табе ўслед. На вялікі дзень вецер не толькі адчуваеш, але і бачыш. Увесну ён яшчэ не шуміць у лістоце дрэў, а гуляе, забаўляецца з маладым лісцем, дапамагае яму расці, люляе. Ранняй вясною ён амаль ніколі не бывае моцным. Асцярожна так пералятае з дрэва на дрэва, гайдае павольна галлё, распрамляе лісточкі, дапамагае ім дыхаць, набіраць сілы. Хораша ехаць у сонечны цёплы дзень у кузаве на адкрытай машыне з канцэртам у далёкую вёсачку. Все падстаўляюць твары сонцу, не боючыся стрэчнага ветру. А ён гарэза варушыць косы, зрывае з галоў шапкі, хустачкі. Яшчэ і думак няма аб смерці, як няма думак і аб тым, што твая каханая дзяўчына здрадзіць табе, выйдзе замуж за другога. Ёсць толькі вецер, які раскручвае тваю прагу кахання, весялосці, жыцця. Свісту няма, імклівы вецер бязгучны. Ён добры і цёплы. Так хочацца, каб і твою кашулю ён напоўніў і ператварыў яе ў ветразь. Як хораша ён распушчвае яе цёмна-жоўтыя косы, як прыемна яны кранаюць твой твар. Такое ўражанне, што адсюль вецер нясе адно толькі слова «кахай, кахай, кахай». У дні летняй спякоты ён ратавання, дапамога. Ты пасля хваробы яшчэ кволы не выходзіш на вуліцу, слабы, адзінокі. Знікла каханне, свет адвярнуўся ад цябе, няма каму адчыніць фортачку, душна, як хочацца глытка свежага паветра. Злёгку задрыжала фортачка, і, о дзіва, раптам адчынілася сама. І вось уляцеў ён, вецер. У гэтую пару заўсёды халодны, гаючы, не адзін. Прынёс пах язміну, акацыі, гоіць тваю расцвеленую адчаямі няўдачамі душу, выцягвае цюль праз балконную шчыліну на вуліцу, прыемным халадком абдае твар, грудзі. О, вястун волі, якія ж прыемныя, гаючыя твае хвалі, якая салода твая музыка. Як ненадакучліва, спакусна ты запрашаеш, загадваеш пакінуць панельную камяніцу і вырвацца на волю, на прастор, да вады, да лесу. Твая жанчына так любіць лес, нібы падказвае ён, і ўжо суправаджае цябе всю дарогу, лашчыць рукі, твар, губы. Руплівец, паплечнік усялякага руху, ён не дазваляе, каб нам што-небудзь надакучыла. Ён усё па-свойму змяняе свет вакол нас. Ганяе на асфальце газету, пустую бутэльку, носіць у небе кітайскага дракона, нясе прыемны пах вогнішчаў на бульбяным полі, падхоплівае жоўта-шэрае лісце, круціць яго па дарозе. Адцвіло ўсё, адвесялілася, абсыпалася. У гэтую пару нізкага шэрага неба і частых дажджоў сум ахутвае тваю душу, і тужлівыя думкі аб непазбежнасці смерці не даюць спакою. Вецер не радуе, раздражняе. Ён усю пяшчоту, цяпло аддаў лету. Нібыта адчуваючы сваю вінаватасць, ён хаваецца на берагах рэк, у вербах, у чароці, на адхонах, у пажоўклай траве. Гукі яго прыцішаныя, сціплыя, але ж па-ранейшаму таямніча прывабныя.
Асабліва асцярожна, велічна нясе ён па восені ад невялічкай царквы гукі звону. Здараецца, і зіма надыходзіць без яго дапамогі. Стаяць марозныя, ціхія сонечныя дні. Рэха няма, всё сцішылася. Але не можа быць, каб таго, хто нараджае рух, той самы рух не нарадзіў. Вецер толькі прытаіўся на хвіліну. Ён назапашвае новыя гукі для новых мелодый. Дастаткова табе, а калі ўжо не стае сіл твайму ўнуку, сесці ў сані, стаць на лыжы, ды пакаціцца з гары, і ён, вятрыска, тут як тут. Падхопіць цябе на свае нябачныя крылы, прапяе нешта хутка пад вухам, і вы зноў разам. Прыслухайся да яго музыкі, якая абавязкова абудзіць у тваёй душы не толькі ўспаміны, але і надзею на тое, што не ўсё найлепшае ў мінулым, што і ты жывеш не дарма. Канон базару. Не, яшчэ раз не. У гарадку базар не шумлівы, не крыклівы. Ніхто там вас за рукаў не скубе, не патрабуе саступіць дарогу. Так, жыць без людзей кепска, з людзьмі нудна, а на базары ўсім добра. Будзённых базараў тут не бывае, все святочныя. Ён для ўсіх такі знаёмы, які паўтараецца 100 000 разоў, заўсёды асаблівы, новы і з сюрпрызам. Бадзёра крочаць у цэнтр мястэчка і старыя, і маладыя. Старыя, яны ўжо разжыліся, трохі нажыліся, ідуць, каб падтрымаць завядзёнку традыцыю. Мястэчка гандляроў, купцоў, дробных купчыкаў, рамеснікаў, жыве чаканнем базару і базарам. Нават у гербе на лодцы торбы з таварам. Не ходзяць на базар толькі хворыя. На ім няма героя, все героі. І тыя, што ненастырна прапаноўваюць свой тавар, і тыя, што з важным выглядам прыцэньваюцца. Няпісаны закон такі: прыйшоў хоць на 5 копеек, а купі, інакш які ты гарачук. Заспаныя падлеткі ідуць за бацькамі, ківаючыся цяжкавата, бо базар пачынаецца ад 6 гадзіны раніцы. Ідуць, бо ведаюць, выкленчыць грошай на новую спадніцу, джинсы, світер. Каб свайму дзіцяці ды не купіці, такога не бывае. Сірата, рабая дзяўчына гадоў 16, трымаецца ў баку ля ганка кінатэатра. Цікаўнымі вялікімі васільковымі вачыма зыркае на ўсе бакі. Глядзіць, што выставілі на капоты ды багажнікі гандляры ў машынах, што стаіць на сталах, што ляжыць на бардзюры ці на асфальце. Яна з цікавасцю, без зайздрасці сочыць за чырванашчокімі дзядзькамі і гострымі на язык жанчынамі ў каляровых хустках. А бабуля сіраты, якая гадоў 10 ужо ходзіць з кавенькаю, вынесла на продаж першыя яблыкі, расклала некалькі штук на сурветку, а астатняе прыкрыла хустачкай у пакунку. Пах ад іх на ўсю плошчу. У дзяўчынкі яшчэ не было ў роце і макавай расінкі, ёй так хочацца яблычак, але нельга. Тое, што прынеслі на продаж, недатыкальнае. У кожнага свой сад, але ж чужыя смачнейшыя. А то, здараецца, прынясе жвавы муж, ідучы упэўненым крокам да хаты, клін сыру, а жонка з парога ў гнеў: а што ты, сляпы крот, купіў сыр? Хіба ж не бачыш, што мой пад гнётам ляжыць? Що ты мяне перад людзьмі ганьбіш? Ён маўчыць, ён любіць наліснікі з сырам. Купіў, каб больш напекла. Маўчыць, адчуваючы сябе вінаватым.
На базары не прадаюць хіба што толькі павукоў. Калі не знойдзеш неабходнай табе рэчы, закажы, і назаўтра купец ранечкай прынясе яе табе да хаты. Таго, хто разлічваецца далярамі, больш паважаюць. Ды Гарачук хітры, на чорта свяціць усім, што маеш даляры. Гарачук на ўласным вопыце ведае, што народ жыве цяжка тады, калі на капейку ці на рубель нічога нельга купіць. Адзін перад адным, аднак, не наракаюць на цяжкае жыццё. Ой, Настачка, прыехала дачка і пацягнула на базар. І пахварэць няма сіл. Кажа, купі сведор тут, бо ў іх даражэйшыя. Ходзім, і ўсё не можам выбраць. Ютрань звоняць, а не купілі. Ідзі да чайной, там украінцы стаяць. О, красоцця, а сведор, як у кіно. Няма такой моды хадзіць па базары і курыць. Калі выбереш мяса, адсякуць і абавязкова дадуць даважку. Вясковыя людзі, яны сярод начы выбраліся ў мястэчка, прывезлі парасяты, куры, качкі, гусі, козы, ставяць свае падводы ўздоўж вуліцы, якая ўпіраецца ў плошчу. Да іх ідуць да апошніх. Дядько, купі ў нас парася, дёшава аддамо, а то да хаты ехаць трэба. Нейкім незразумелым пачуццём прадавец ведае, што сёння ягоны тавар купіць. Сонца ўсё вышэй і вышэй, ужо залівае святлом вітражы ў царкве, але разыходзіцца яшчэ не хочацца. 2 гадзіны ідзе гандаль, а праляцела ўсё як 5 хвілін. Яшчэ не ўсіх пабачылі. Трэба ж нагаварыцца пра дзяцей, пра сон, пра гарод, пра серыялы і пра блізкае вяселля, пахваліцца імпартнай машыну, якую купіў сын, ды і пажаліцца на цэны на газ, дровы, электрычнасць. Заціхае памалу і свінячы віскат. Ад'язджаюць вяскоўцы, здымаюць свае палаткі, складаюць у багажнікі тавар задаволеныя альшанцы, трохі ўтаргавалі, прадалі каўбасы і ўкраінцы. Каму няма куды спяшацца, асабліва ўдаўцам, старым халасцякам, ні да хаты, ні ў лазню, ні ў царкву, яшчэ па інерцыі ходзяць па кругу альбо таўкуцца на ганку чайной, чакаюць, калі адкрыюць, каб дзербануць кухаль піва, а пакуль слухаюць былога настаўніка гісторыі. Капіталізм – гэта набыццё капіталу, утрыманне капіталу, прымнажэнне капіталу. Да чорт з ім, з капіталізмам! Ты пенсію атрымаў? Частуй півам. Апошнім базар пакідае стары каваль, які 8 месяцаў ходзіць у валёнках. У кузні яго даўно не гарыць агонь, дзверы забітыя, інструмент ляжыць у хаце, няма каму перадаць. Сын на поўначы не паспеў яго навучыць кавальскай справе, і ён прадаваў старыя, як ён сам, цвікі, якія прыхапіла ржа. Ніхто сёння не купіў аніводнага цвіка. Каваль не сярдуе, ён пабыў на базары. Дасць Бог сілы, пойдзе і на нядзельны, яшчэ больш людны. Усяго толькі 2 грудочкі яблыкаў прадала бабуля з сіратою. Баба незадаволена бурчыць, больш сама сабе пад нос, праўда, на хлеб утаргавала. Ёй па старасці плацяць пенсію вельмі малую, але яна штодня дзякуе Богу і за гэта. А рабая дзяўчынка усміхаецца. Можа, успамінае, што на яе вельмі па-асабліваму паглядзеў адзін хлопец. Адзін яблык яна зайздрасным апетытам есць, а другі моцна трымае ў руцэ. Яны кіруюцца да хаты павольна, разважліва, нібыта развіталіся з вялікім пярэстым каляровым светам шчаслівых твараў, бо паўкаватых на гарадоцкім базары не бывае. Сонца ўжо добра прыпякае ў плечы,
горкі і салодкі, шчаслівы і нешчаслівы, але дзівосны час базару мінуў. Мажліва, заўтра ім ды іншым пашанцуе больш. Сірата з нейкім сумам азіраецца назад, такое адчуванне, што ёй хочацца вярнуцца. А там, нарэшце, атрымаў свабоду бяздомны і заўсёды галодны сабака з нагамі, як спіцы. Ён таксама чакаў свайго часу, разлёгся пасярод плошчы, выцягнуўся, падстаўляючы свой палінялы цёмна-жоўты жывот сонцу. Хораша на базары, хораша. Канон маці. Я ад цябе далёка, у іншым горадзе. Ты нават не ведаеш, калі прыйшла на некалькі хвілін у свой дзень анёла адтуль, адкуль яшчэ ніхто не вяртаўся, якімі б словамі я цябе сустрэў. Я здагадваюся, чым пацікавілася б ты, угледзеўшы мае трохі азызлыя шчокі і глыбокія маршчыны на лбе. Ці не хварэеш, сынок? Папрасіла б паказаць праўнучку, якую назвалі тваім імем. Пацікавілася б, дзе ўсе нашыя, як хата. Нашых і не паменшала, і не пабольшала. Наместа тых, хто пайшоў за табой, прыйшлі, дзякаваць Богу, новыя сваякі. Нешта вельмі даўно ніхто не дасылае лістоў і пасылак з яблыкамі ды салам. Сябровачкі аднагодкі твае ўсе паўміралі, а мае аднакласніцы все пайшлі на пенсію. Хаты няма. На нашым пляцы чужыя людзі збудавалі камяніцу. Царкву, в якой ты вянчалася, в якой цябе адпявалі, адрадзілі, адрамантавалі наноў, адсвяткавалі 900годдзя гарадка, які ж прыгожы велічны помнік паставілі заснавальніку князю Давыду. Шкада, што стаіць ён горда адзін, без людзей, якія з ім прыехалі, нашы продкі. Людзі зноў баяцца голаду, які колісь і меней нараджаюць дзяцей. Па-ранейшаму ўсе гандлююць насеннямі, гуркамі, гоняць кароў на пашу ды моляцца, каб быў ураджайны на бульбу год. Ты сварылася, не прыдумляй, сынок, кажы праўду, біць не буду. А я прыдумляў, стаў пісьменнікам. У творах малюю твой партрэт і пішу твой характар, даруй. Як ты і ўсе гарадчукі, люблю кіслае малако, таплёнае, і бабку на патэльні. Старэйшая за мяне сын твоей сястры Коля і яе дачка Маня. За мной ідуць дзеці тваіх братоў Таня, Маруся, Лена. Мы все бліжэй і бліжэй да вахты, да якой ты не дажыла, бо пайшла вельмі маладой. Я ахвотна пішу і пра гарадчукоў, часцяком іх прыхарошваючы, бо людзі, як і пры табе, сустракаюцца розныя, і злыя, і нядобрыя, і зайздросныя. Як успомню, што і яны ўсе памруць, то і не хачу іх ганьбіць, не асуджаю. Словы «так» і «не» належаць Богу, і чалавек мусіць выкарыстоўваць іх вельмі асцярожна. Ты прывяла мяне на Божий свет, узяла за руку, показала вуліцу, царкву, вадзіла на навагоднюю ёлку і да прычасця, прывяла ў школу, на старым-старым цвінтары показала магілы продкаў. Я іх не запомніў, каюся, грэшны. Мала часу, цябе ўжо анёлы прыспешваюць. Трэба казаць тое, з чаго пачынаў. Дык вось, я цябе сустрэў бы словамі: «Мамо, не было і дня, каб я не ўспамінаў цябе». Мне падалося, што пасля гэтых слоў ты, як заўсёды, падтрымаеш мяне і ўмацуеш мае жыццёвыя сілы. Так, сынок, не памірай. На зямлі столькі добрага, прыгожага, столькі любові разліта, што не паспяваеш наталіць душу і напалову. Прызнавайся ўсяму жывому у каханні.
бо ў старасці на гэта не хопіць часу. В царкве Казанскай Божай Маці спяваў невялікі хор мясцовых певчых. Спявалі, як заўсёды, хораша і ўзнёсла. У паўсілы пеўчыя не спяваюць. Я стаяў, як зачараваны, ля царкоўнай брамы, слухаў. Сцішылася прырода, аж да нябёсаў неслася. Господи, да исправится молитва моя.